Мальцы выходзяць з-пад кантролю. Анталогія беларускага гей-пісьменства. Укладальнік Уладзіслаў Гарбацкі. Кніга запісаная ў рамках праекту «Народная кніга», дзякуючы супольным намаганням аўдыёвыдавецтва «Audiobooks by», выдавецтва «Скарына», пры ўдзеле выдаўніцы аўдыёкніг Крысціны Дробыш. Звяртаем вашу ўвагу. У творах можа прысутнічаць абразлівая лексіка, апісанне сексуальных стасункаў, гвалту, прастытуцыі, паленне цыгарэтаў, ужыванне алкаголю і наркотыкаў. Прыгадваецца установа, прызнаная беларускімі ўладамі так званым экстрэмісцкім фармаваннем. Прадмова. Раней грамадства ставіла пад сумнеў гомасексуальнасць. Цяпер жа гомасексуальнасць ставіць пад сумнеў функцыянаванне ўсяго грамадства. Эрік Фасен, французскі сацыёлог. Калі я, малады квір, падрастаў у 1980-е, я быў патаемным агентам у варожай дзяржаве. Мая ідэнтычнасць, схаваная пад старанна сфабрыкаванай асобай, акуратнае вымаўленне на чужой мове, чаканне на знак з роднай зямлі, зусім не ўпэўнены, што вайна калі-небудзь скончыцца. Адзінае месца, дзе я мог адшукаць зашыфраваны сігнал супраціву, былі старонкі кніг. Марк Рэвенхіл, брытанскі драматург. З'яўленне ў канцы 19 стагоддзя ў заходнім свеце гей і лесбі-культуры стала пачаткам пэўных істотных зменаў у заходняй культуры і выклікала рэзананс ва ўсім свеце. З дадзенасці гэтых пераменаў шмат дзе змагаюцца, у тым ліку і ў Беларусі. У з'яўленні гей і лесбі-культуры літаратура займала і працягвае займаць важнае месца. Варта прыгадаць тут Жоржа Эгаута, Андрэя Жыда, Оскара Уальда, Марселя Пруста, Вірджынію Вулф, Эдварда Морган Форстера, Штефана Цвайга, Калет, Клауса Мана, Місіма, Кавабату Ясунары, Федерика Гарсія Лорку, Маргариту Юрсенар, Уильяма Бероуза, Гора Відала, Тенесі Уильямза, Жана Жене, Ярослава Івашкевіча, Караля Шыманоўскага, Трумана Капоте, Віолетту Ледюк, Мішеля Трамбле, Майкла Канінгема і многіх іншых, хто не проста сталі класікамі-класікінямі нацыянальнай сусветнай літаратуры, але і спрычыніліся да фармавання гей і лесбі-ідэнтычнасці, паўплывалі на гей і лесбі-рух. Літаратура стварыла новыя ідэнтычнасці і садзейнічала эмансіпацыі маргіналізаваных групаў людзей. Мастацкая літаратура стала прытулкам і форумам для гей і лесбі-культуры, для дэбатаў і апісання маргінальнага досведу, сферай, якая адной з першых пачала легітымаваць гомасексуальнасць. Анталогія «Мальцы выходзяць з-пад кантролю» прысвечана гей-пытанню і гей эмансіпацыі, апісаным у беларускай мастацкай літаратуры. Што адбывалася і адбываецца на скрыжаванні літаратуры і гомасексуальнасці? Што адбываецца, калі літаратура апісвае досвед іншых, антычнага гомасексуальнага кахання, садамітаў, ураністаў, упаднікаў, блакітных, інвертаў, гамагенных? Чаму беларуская літаратура моцная ў апісанні вайны і прыроды, а хутчэй бездапаможна і стэрыльна ў апісанні цялеснасці, сексуальнасці і інтымнасці? Ці існуе беларуская гей-літаратура ці квір-літаратура? Анталогія намацавае адказы на гэты ды іншыя пытанні. Як вынікае з назвы анталогіі «Мальцы выходзяць з-пад кантролю», стваральнікі абмежаваліся артыкуляваннем мужчынскай гомасексуальнасці. Гэта адбылося не таму, што мы ігнаруем жаночую гомасексуальнасць, лесбійства, і не таму, што не прымаем больш універсальных і пашыраных цяпер паняткаў квір-літаратуры ці ЛГБТК-літаратуры. Першы канкрэтны крок да беларускай квір-літаратуры мусіў быць недзе зроблены, і ён мусіў быць практычна асягальны. Так сталася гістарычна ў нашым выпадку, што ён датычыў артыкулявання мужчынскага досведу. У кожным выпадку выклікі і спецыфіка беларускіх геяў заслугоўваюць асобнага разгляду. Гэты пласт грамадства і культуры ніколі не праяўляўся паўнавартасна і публічна як суб'ект. Упершыню беларускае чытацтва мае анталогію, якая прапануе погляд на літаратуру знутры гей-досведу. Яна апісвае тое, што самі геі вызначаюць як гей-культура і гей-літаратура. Дасюль гэты пласт культуры або замоўчваўся, або ставіўся пад сумнеў, або аналізаваўся няхай і гей-прыязнымі, але ўсё ж літаратарамі і літаратаркамі, якія больш ці менш паспяхова балансавалі свой аналіз з уласнай гетара-ідэнтычнасцю. Збор тэкстаў для анталогіі выразна засведчыў праблему аб'ектнасці геяў. Многія тэксты друкуюцца пад псеўданімамі. Некаторыя тэксты былі адкліканыя на розных этапах падрыхтоўкі, а вельмі многія аўтары проста не рызыкнулі даслаць свае творы.
Пра існаванне некаторых гэтых твораў нам вядома. Мы можам толькі спадзявацца, што наступным выданнем анталогіі пашанцуе адбывацца ў больш спрыяльнай сітуацыі, каб ахапіць неахопленае сёння. Адчуванне небяспекі, страх і саманеўпэўненасць застаюцца вызначальнымі для многіх беларусаў і беларусак, перадусім для ЛГБТК супольнасці. Дадзеная анталогія пераводзіць беларускіх геяў у плашчыню суб'ектнасці, ператварае іх у актыўных актараў, а не толькі аб'ектаў даследавання, назірання ці апісання. Анталогія атрымалася досыць разнастайнай і багатай на розныя тэмы і акцэнты. Беларуская гей-культура, здавалася б, не праяўлялася і заставалася невядомай, немагчымай, табуяванай тэмай у літаратуры. Невялікая частка аўтараў і аўтарак цягам некалькіх дзесяцігоддзяў, аднак смела ўводзілі беларускае пісьмо гей-тэму, правакавалі збянтэжанасць, а часам і гамафобію ў афіцыйных літаратурных структураў, крытыкавалі аднабаковасць і гетэрацэнтрычнасць беларускай мастацкай літаратуры. Асобна трэба звярнуць увагу на нашае азначэнне гей-пісьменства. Мастацкія тэксты, якія апісваюць гей-досвед, напісаныя людзьмі розных полаў, ідэнтычнасцяў і арыентацыяў. Нашай мэтай не было вызначыць ідэнтычнасць аўтараў і аўтарак. Нас перадусім цікавілі творы. Многіх, мабыць, зацікавіць ужыванне слова мальцы ў назве анталогіі. Апрача таго, што гэта размоўнае дыялектнае слова, ці не самае вядомае віцебскае слоўка, яно да ўсяго мае схаванае сексуальнае, а нават і гей-адценне. Слова мальцы сугучнае французскаму адпаведніку гарсон, моцна наэлектрызаванаму і так часта ўжыванаму Марселем Прустам ў пошуках страчанага часу. Ці яшчэ аднаму французскаму адпаведніку вуаю, які часта сустракаем у творах слыннага бельгійца Жоржа Эгаута, які ў 1899 годзе напісаў першы франкамоўны гей-раман «Эскаль Вігор». І нашы мальцы літаральна зліваюцца з яшчэ адным насычаным, гэтым разам італійскім, адпаведнікам рагацы з твораў П'ера Пазаліні. Тэксты збіраліся з 2019 году, калі быў абвешчаны першы анонс анталогіі. Дзякуючы падтрымцы газеты «Новы час» і супольнасці «Мэйкаут» удалося сабраць першы блок тэкстаў. Потым ковід і падзеі ў Беларусі часова прыпынілі праект. Але ў 2022 годзе, дзякуючы нова створанаму выдавецтву «Скарына», збор тэксту аднавіўся і справа была даведзеная да канца. Жанрава анталогія ахоплівае прозу, паэзію і драматургію, а гістарычна 19, 20 і 21 стагоддзі. Першыя беларускія тэксты, якія напрасіліся ў анталогію, верш Тамаша Зана 1796-1855 і эпісталярная спадчына філяматаў, у тым ліку ліставанне Адама Міцкевіча 1798-1855 і Яна Чачота 1796-1847. Гомаэратычнасць мужчынскіх універсітэцкіх і таварыскіх колаў з'ява вядомая. І Віленскі універсітэт пачатку 19 стагоддзя з ягонай бурлівай дзейнасцю таварыства філяматаў не быў выключэннем. Кансерватызм польскай і беларускай культураў не дазволіў свой час пабачыць і артыкуляваць гомаэратычнасць сяброўства некаторых філяматаў. Тым не менш, у кнізе «Ліставанне філяматаў», што пабачыла свет у 1913 годзе, свабодна даступныя нам смелыя і шчырыя лісты Тамаша Зана і Адама Міцкевіча. Слынныя паэты, філяматы, рэвалюцыянеры 19 стагоддзя выйшлі з-пад кантролю імперыі. У нашым 21 стагоддзі мы бачым, што яны таксама выходзілі з-пад кантролю гендернага, маральнага і сімвалічнага. Спачатку польская квір-анталогія «Дэзарыентацыя» уключыла выбраныя тэксты філяматаў. Цяпер і наша анталогія ўводзіць у беларускі дыскурс дагэтуль непрамоўленыя аспекты жыцця філяматаў, у прыватнасці Тамаша Зана і Адама Міцкевіча. Мы не сцвярджаем, што яны былі, кажучы сучаснай мовай, геямі. У іх быў, аднак, не гетэрасексуальны досвед, апісаны ў тэкстах. Гэты гомаэратычны досвед падаўся нам вартым быць зафіксаваным. Далей, больш за стагоддзя беларускай літаратуры мы не знойдзем тэкстаў, якія можна было пазначыць як гей-пісьмо. Мажліва, некаторыя беларускія аўтары 19 стагоддзя проста ўдала хаваліся ў спіжарні, і гісторыкаў літаратуры і гендеру яшчэ чакаюць цікавыя адкрыцці. Наступны важны для нас арыентыр 1928 год, калі ў віленскай газеце «Сцяг працы», якую выдавалі беларускія левыя, было надрукаванае апавяданне «Дзіўное вяселле» пад псеўданімам П. Асака. Пад ім выступаў Пётр Мятла 1890-1936, якім меў яшчэ адзін псеўданім П. Чабор. У кароткім аповедзе беларускі аўтар уявіў,
як мужчына з мужчынам жэніцца, а ўрэшце і дзіцё заводзяць. Так пісьменнік высмейваў палянафільскіх беларусаў-перакінчыкаў і палохаў тагачасную Вільню першым гей-шлюбам, дзіўным вяселлем. Тэкст пісьменніка гетэрасексуала цікавы смелай фантазмай і праявай калектыўнага страху перад гомасексуальнасцю. Вядома, пісьменнік выкарыстаў гамафобскі трук, кажучы сучаснай мовай. Але гэта адзіны смелы тэкст, які ўяўляе гомасексуальны досвед у тагачасных беларускіх рэаліях. У БССР падчас кароткага перыяду беларусізацыі літаратура выбухнула смелымі эксперыментамі, але гомасексуальнай тэмы ў тагачасных тэкстах мы бадай не знаходзім. Праўда, смелая і чуллівая паэзія пра мужчынскае сяброўства на мяжы любові некаторых аўтараў прыцягвае ўвагу і зачароўвае. Напрыклад, вершы Юлія Таўбіна 1911-1937 заслугоўваюць увагі і новага прачытання. Асноўны выбух гей-пісьменства прыпадае на незалежнасць Беларусі з 1990-х гадоў па цяперашні час. З канца 1980-х гадоў за саветамі пачала праяўляцца моўная, культурніцкая, незалежніцкая, а таксама ў пэўнай ступені гендерная і сексуальная эмансіпацыя беларусаў. Ейнай сімвалічнай вяршыняй стала дэкрыміналізацыя гомасексуальнасці ў 1994 годзе. У 1990-е гады ў Менску з'явіліся гей-выданні, у якіх друкаваліся ў тым ліку мастацкія тэксты. Таксама ў пісьменнікаў гетэрасексуалаў спарадычна з'яўляліся тэксты, у якіх або асноўнымі пратаганістамі былі геі, Адам Глёбус, або прысутнічалі развагі пра гомасексуальнасць, Альгерд Бахарэвіч. У 21 стагоддзі новыя пакаленні беларусаў працягваюць яшчэ смялей пісаць пра гомасексуальны досвед. У мінулым мы знайшлі пэўныя арыентыры прысутнасці тэмы гомасексуальнасці ў беларускім кантэксце, але на тле іншых еўрапейскіх культураў і літаратураў у гістарычнай перспектыве беларускае гей-пісьменства выглядае сціпла. Такая выразная запозненасць можа тлумачыцца затрымкай нацыятворчага і дзяржаўнага развіцця, існаваннем беларускай культуры ў неспрыяльных умовах, што часцяком праяўлялася і працягвае праяўляцца ў адмове існавання геяў і лесбіек і да адмовы факту існавання ўласнай квір-літаратуры. Цяжар траўмы аўтарытарна-таталітарнага жыцця дасюль адбіваецца на нас у страху перад разнастайнасцю і непавазе да адрознасці, бо не ведалі і не жылі ў дэмакратыі. Аднак і знакі прагрэсу навідавоку. Развіваецца беларуская літаратура, з'явіліся мясцовыя гей-аўтары і лесбі-аўтаркі, якія дзеляцца сваім досведам і развіваюць альтэрнатыўнае бачанне іншасці і сапраўднай талерантнасці. Дадзеная анталогія – першая спроба сабраць пад адной вокладкай беларускае гей-пісьменства. Вядома, анталогія хоць і разнастайная, але не прэтэндуе на паўнату з-за неспрыяльных сацыяльна-палітычных варункаў. У 21 стагоддзі мы ўжо неаднойчы назіралі, як беларусы і беларускі выходзілі з-пад кантролю. Беларуская ЛГБТК-супольнасць сваім існаваннем сілкуе гэтае жаданне выйсці з-пад кантролю, дэманструе нязгоду з дыктатурай і часта выказвае знакі непадпарадкаванасці падчас гей-прайдаў, публічных пратэстаў, калі пішуць і публікуюцца ўласныя сведчанні жыцця, прыгнёту і выйсці з яго праз літаратуру, якая часам застаецца адзінай даступнай платформай вольніцы. Аўтарам і аўтаркам анталогіі ёсць што сказаць і адкрыць грамадству. Толькі раскрыўшы ўсе аспекты жыцця і пачуўшы дасюль маргінальныя і нячутыя галасы, наша літаратура зможа называцца універсальнай і дэмакратычнай. Без гэтага яна не да канца выконвае сваю гуманістычную місію. Анталогія беларускага гей-пісьменства – яшчэ адна нагода для беларускай літаратуры пазбавіцца ідэалагічных і маралізатарскіх установак, успадчыных ад часоў імперыю. Выхад мальцу з-пад кантролю будзе на карысць сёй беларускай справе, бо падобныя выхады разбураюць дыктат аднолькадум'я. Мы таксама спадзяемся, што першая анталогія гей-пісьменства стане крокам для далейшай эмансіпацыі квір-супольнасці, а таксама ўзрушыць дасюль скептычных беларусак і беларусаў і проста стане цікавым і прыемным чытаннем. Уладзіслаў Гарбацкі.